Кто? Слушайте. Владимир Владимирович, сколько, ну, хотя бы сколько кандидатур? Две, три, одна, 10? Как всегда, при назначении мы обсуждаем сначала максимальное количество возможных кандидатур, а дальше уже в ходе обсуждения отсеиваются они, ну, остаются там минимум один, два, три. Но А сейчас на рассмотрение главе государства мы даем всегда альтернативу. А сейчас на каком этапе обсуждений? Все. Владимир Владимирович, а вот эксперты выказывалі меркаванне, што вельмі нечакана было для беларускага боку такое хуткае ну, рашэнне накіраваць пасла ЗША ў Беларусь. Наколькі вот сапраўды нечакана? Ну, потому что раней гаварылі, што там жа ж это доўгі працэс, год-два можа заняць, а тут вот так вот. Ну, як нечакана? Так, у мінулым годзе, калі мы размаўлялі на гэтую тэму, было выказана меркаванне, што на працягу года, магчыма, будуць накіраваныя паслы ў нашы краіны. Мы са свайго боку можам накіраваць нашага прадстаўніка у бліжэйшы час. Ну, бліжэйшы час на працягу некалькіх месяцаў, таму што патрабуецца выканаць нейкія пратакольныя патрабаванні, тэхнічныя і так далей. Амерыканскі бок таксама прыняў такое рашэнне накіраваць, пакуль мы яшчэ не атрымалі афіцыйнага запыту, але Ходят слухи? Зыходзячы з таго, што мы прачыталі у адпаведных сродках масавай інфармацыі, ёсць намер у бліжэйшы час накіраваць свайго пасла у Беларусь. Я думаю, што калі гэта адбудзецца, гэта будзе сведчыць аб тым, што Злучаныя Штаты сапраўды зацікаўлены ў хутчэйшай нармалізацыі адносін з Беларусю. Скажите, а вот Помпео сказал, что будет расширяться штат американского посольства здесь, а мы свой будем, ну, взаимно расширять или у нас там достаточно Ён сказаў, што сотрудников? ўжо пашыраны Ну, штат. уже, и я так понимаю, из его слов, что еще планируют они и дальше, ну, еще там есть добавить сотрудников. А по поводу, ну, нашего посольства в Вашингтоне, надо нам там расширять, ну, Калі добавлять ў гэтым сотрудников? узнікне патрэба, мы таксама будзем вносіць адпаведныя, будзем таксама прымаць адпаведныя крокі. Скажите, пожалуйста, а вот американская сторона озвучила потенциальную кандидатуру посла в Минске. Только что отвечали. А, извините, я позже прошу.